Сцежкай продкаў персанальная выстава члена беларускага саюза майстроў Гульнары Качан адкрылася ў карцінай галерэі Гаўрыла Вашчанкі. Хлебны чалавек, ярыла, купала і дзясяткі іншых тканевых фігурак на ўсе выпадкі жыцця. У экспазіцыі прадстаўлена больш за сотню абрадавых, абярэгавых і гульнявых лялек. Гэта вынік шматгадовага вывучэння майстрыхай народных славянскіх традыцый. Характэрна, што ўсе лялькі выраблены без выкарыстання іголкі па спецыяльнай тэхналогіі. Першыя мотанкі аўтар рабіла яшчэ ў дзяцінстве, аднак сур'ёзным захапленне стала 10 гадоў таму. А ў мінулым годзе Гульнара Качан выпусціла кнігу «Лялькі, абярэгі, абрадавыя, гульнявыя» у серыі «Энцыклапедыя народнага майстра». На адкрыцці экспазіцыі госці даведаліся шмат пазнавальных фактаў пра лялькі і іх месца ў народнай культуры, а таксама прынялі ўдзел у майстер-класе па стварэнні адной з іх. Неделю назад женщина отдыхала в санатории Ленина. Я там провожу кружок у меня. И она, женщина приехала из Санкт-Петербурга, музейный работник. И рассказывает, что ее бабушка когда-то, белорусская, уехала с мужем по Столыпинской реформе в Сибирь. Там создали деревню, сохранили культуру, язык. И вот эта бабушка вот это именно такой куклой играла. И она же учила внучек. Я ее очень попросила, я ее фотографировала, записывала. По ее памяти вот мы создали. Убачить свет лялек Гульнары Качан можно до 31 студеня.